Традыцыйны вясковы інтэр'ер гэта вораг мінімалізму ў першую чаргу, таму што калі пачынаеш збіраць вакол сябе гэты пазл, то разумееш, што спыніцца на невялікай колькасці рэчаў немагчыма. У нас сабраны рэчы, мне здаецца, з усёй Беларусі, з усіх абласцей, якія толькі могуць быць. Это нават у гэтым пакойчыку посілка з Гарадзеншчыны, адзор з Гомельшчыны, рэчы з Мінскай вобласці, драўляныя, маляванка з Баранович, сучасныя мастачкі. І тым не менш усе яны надзвычай гарманічна спалучаюцца. І знаходжанне ў вясковым інтэр'еры для нас гэта не тое, каб нават вяртанне да сябе, гэта хутчэй прыводзіць душу ў належны стан. Як быццам бы гарадскі інтэр'ер гэта штосьці нанасное, штучнае. А калі ты глядзіш на гэтыя рэчы, знаходзішся ў гэтым асяроддзі, гэта якраз тое, што табе трэба для міру і спакойнай душы. Цікава, што рэчы, створаныя народнымі майстрамі, майстрыхамі, рушнікі, посілкі, дываны, пры ўсёй сваёй стракатасці, пры ўсёй колькасці колераў, яны заўсёды гарманічныя. Прычым неважна, колькі колераў спалучаецца, як спалучаецца, гэта заўсёды асалода для вачэй. Гэта заўсёды нейкая такая патаемная унутраная сувязь і гармонія. Напрыклад, дыван, который висіць у нас над ложкам, ён вялікі па памеру, не бачна яго усяго, ён заходзіць яшчэ туды за ложак, ён цалкам вышыты крыжыкам і фон, і кветкі вельмі насычаныя, ён шчыльна заняты гэтай стракатасцю суцэльнай, і пры ўсім пры гэтым ён аказвае ўражанне чагосьці вельмі цэльнага, гарманічнага і прыгожага. І для мяне гэта заўсёды загадка і таямніца, якім чынам, якім такім унутраным тонкім густам павінны былі валодаць гэтыя майстрыхі, каб ствараць такія рэчы цудоўныя.